Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час у нас у эфіры праграма Гендер Гэп, вядоўцай якой асноўнай з'яўляецца па традыцыі гендерная даследчыца Ірына Сідорская. Добрый дзень, спадарня Ірына. Добрый дзень, спадар Зміцер. Добрый дзень, шановнае спадарства. Ну, паколькі вы, як звычайна, у нас галоўная ў гэтай студыі падчас этой праграмы, я буду по традыцыі выконваць роль трымальніка, штаціва под мікрафон, так бы мовіць. Таму, спадарня Ірына, давайте, шмат вельмі тэмаў вы накідалі для абмеркавання. Давайте для пачатку пройдземся па ускрайках глобуса под назвай Беларусь, где-нибудь туды. Спачатку на один ускраек ЗША, дзе адбываюцца прэзідэнцкія выбары, і дзе сутыкнуліся ілбамі Трамп, как бы вядомы сваімі іскрамётнымі выказваннямі на розныя тэмы, і Камала Харрис. Што там вы заўважылі, чым адметна гэтае супрацьстаянне з пункту гледжання вось тэматычнасці нашай праграмы? Ну, канешне, складана гаварыць толькі праз гендерную лінзу, калі вось каментуеш менавіта такія важныя палітычныя падзеі, але я пастараюся аддзяляць палітыку менавіта ад гендернай лінзы. Ну, давайте скажем пра дэбаты. Калі мы сустракаліся з вами у мінулы раз, яны павінны былі яшчэ толькі ноччу пачацца. Вось зараз яны адбыліся. Канешне, гэта перамога Камалы Харрис, гэта адназначна, і гэта вельмі яскравая перамога. Яна, па-першае, адразу у яе была ініцыятыва, а па-другое, яна сама правакавала Трампа. Вось я шчыра прызнаюся, я як бы баялася гэтых дэбатаў. Ну, зразумела, я на баку Камалы Харрис, я гэта адразу прызнаю, і я баялася, што яна можа, ну, вось не вытрымаць тых прыёмаў, тых стратэгій, тых маніпуляцый, якія заўсёды робіць Трамп. Ну, і я думаю, што Трамп думаў прыкладна гэтаксама, як я. Ён дакладна недацаніў Камалу Харрис, а яна вяла себе вельмі так, яна вяла праактыўна, але не агрэсіўна і не маніпулятыўна. Але яна ўвесь час, як бы, ініцыятыва была на яе баку, і яна нават правакавала Трампа. І было бачна, як Трамп нерваваўся, як яму гэта не падабалася. Гэта дакладна не тое, чаго ён чакаў ад Камалы Харрис. Ён, можа, думаў, што она альбо будзе, ну так, вось вельмі такой зажатай, вельмі такой, ну, будзе толькі там адказваць на нейкія пытанні, але дакладна не будзе нападаць на яго, альбо нават, што вось, значыць, ён яе выведзе з сябе, і яна там можа альбо заплача, альбо можа там пакіне гэтыя дэбаты і гэтак далей. А яна вяла сябе зусім па-іншаму, яна вось была праактыўнай, але без агрэсіі, яна была такой, з аднаго погляду, добразычлівай, вельмі аптымістычнай, яна шмат пасміхалася, гэта яе, здаецца, візітная такая візітоўка, ну, яна, мне здаецца, усяляла у амерыканцаў вось аптымізм і надзеі на тое, што з яе выбарам як бы жыццё амерыканцаў палепшыцца. Так, ну што ж, адчую сябе троху Камалай Харрис і буду вас правакаваць. Давайте. А то, кажуць, донесла мне разведка моя, что вам выставляюць прэтэнзіі, что вы слабо придушиваете у эфиры гэтую гендерную скотину Лукашука. Поэтому я вам буду давать подставы, каб вы ўсё ж таки больш жорстка мяне. Вот, вам не падаецца, асабліва на фоне вашего прызнання, что ваши сімпатыі былі на фоне Харрис, что калі б склалася наадварот, і Трамп яе правакаваў, і там, скажем, яго правакацыі давялі б до того, что, ну, хай не расплакалася, но сумелася, страціла нейкую там імпэт дыскусійны, то адразу прагучалі словы пра сексісцкія нападкі. А калі з яе боку, то от маладзец якая. Не, ну не зусім так, не могу з вами пагадзіцца. Я не тое гаварыла. Сексізму... Я не кажу, что вы так гаварылі, да. Я кажу, что так могло бы потым успрыняцца фемсупольнасцю, да прыкладу.
Ну, глядзіце, сексізму там не было і, дзякуй Богу, не было з абодвух бакоў. Сексізм гэта калі б, напрыклад, Трамп штосьці стаў бы гаварыць альбо намякаць, што вось ты Камала жанчына і таму ты ў гэтым не разбіраешься, ты гэтага не ведаеш, у цябе, значыць, не такі досвед і наогул там у цябе характар іншы, ты там такая ўся эмацыйная, нерацыянальная і гэтак далей. Ну, прыкладна тое, што мы чуем шмат калі у адрес Ціханаўскай. Так, вось, на самой справе. Вось гэтага не было. Ён вёў сябе так, як ён вядзе сябе заўсёды. Я маю на ўвазе, што ён, вельмі так хвастаецца. Ён гаворыць, што калі б ён быў на вось месцы Байдена ў данным выпадку, нічога бы гэтага не здарылася, і ён прыдумляе фейкі. Вось нават пра тое, што эмігранты там, значыць, гэтыя нелегальныя эмігранты з'елі ў Спрынгфілдзе сабак, альбо там, што дзяцей зараз у амерыканскіх школах прымушаюць рабіць гендерны пераход, альбо там, што яшчэ Камала Харрыс, што вось, значыць, у яе там нейкія, яна робіць падробкі на сваіх мітынгах, там нейкія IT-тэхналогіі, дзякуючы якім, як быццам, больш людзей прыходзіць. Тое, што вось ён так перавярае факты, ён робіць гэта заўсёды. Але я мела на ўвазе, што вось нейкая іншая жанчына магла б ад гэтага як бы вось збянтэжыцца і наогул сказаць, а пра што з табой гаварыць, калі вось ты так сябе вядзеш і мне тут няма з табой што гаварыць. А яна вельмі добра ставіла яго на месца. Для яе гэта было вось натуральна. Яна вось ужо, напэўна, у трэці раз, але ўсё ж такі паўтару. Вось у мяне ўражанне, што яна была праактыўнай, але без агрэсіі. Ні ў якім разе яна там не абражала Трампа, нічога такога як бы не было, але яна не была ў такой глухой абароне, як мы маглі гэта думаць. І яна дакладна не была разгубленай. Вось я думаю, што тое, як яна выступала, гэта вельмі добры прыклад менавіта для жанчын. Бо жанчыны ж выхоўваюцца ў якой сацыялізацыі? Што трэба быць хорошай дзевачкай, што трэба быць вось такой добрай дзяўчынкай, а гэта значыць быць скромнай, падабацца іншым, не пярэчыць, не як бы там не пераігрываць у споры, у дыскусіі і гэтак далей. А вось Камала Харрыс, яна показала, што яна з аднаго боку застаецца гэтай такой пазітыўнай ролевай мадэлью, яна дакладна не дрэнная дзяўчына, але яна можа пастаяць за сябе, за свае аргументы, і не толькі пастаяць за сябе, яна нават, як бы яна абсалютна на раўных сябе вядзе. Вось гэта такая, я б сказала бы, такая складаная была перад ёй задача, і яна выдатна з ёй справілася. Ведаеце, мне падаецца ўвогуле, што гэты канцэпт ці такое падыход да Харрыс, што вот яна ж как бы там вот як яна сябе праявіць, яна ж там невопытная, пра яе ніхто не ведае, ён как бы, по-моему, увогуле не мае месца для жыцця. Гэта такі падыход. Гэта у нас, умоўна кажучы, у Беларусі грамадства жыло па дамоўленасці сацыяльнай з рэжымам, вы не лезеце ў палітыку, мы не перашкаджаем вам там у пэўным да пэўных межаў неяк там займацца сваім жыццём. Там людзі ад самага юнацтва, з маленства, там даецца магчымасць актыўна праяўляць сябе ў палітычным жыцці. Ты павінен быць актыўным у жыцці школы, ліцэя, універсітэта, кожны там потым ідзе ў нейкую партыю, калі ты там не рэспубліканец ці не дэмакрат, на цябе глядзяць там з неяк так з неразуменнем. Плюс яна заўсёды была ў партыі, яна была пры Байдене памочніцай, віцэ-прэм'ерам, там віцэ-прэзідэнтам, ці як там яе пасада. Чалавек у палітыцы, адкуль увогуле ўзялося разуменне, што яна прыйшла толькі ў палітыку і разгубіцца?
Не, я мела на увазе іншы Я зараз не конкретно Да. про вас, а ўвогуле я не один раз чуў, что там знаёміліся, яе не ведалі, яна прыйшла ў палітыку. Вось так фейкі ствараюцца на самой справе. Вось, а про тое, што імігранты ядуць сабак, ну уже здаецца, ну гэта ж абсурд. Раптам ядуць. Ну вось, а як там гаворыцца, што чым больш невераятней ложь, чым хутчэй людзі ў яе повераць. Вот тое ж, пра што вы гаворыце, гэта пра тое ж самае. Але я мела на увазе только ситуацию дэбатаў, бо ситуация дэбатаў яна складаная для любога чалавека. І вось манера дэбатаў Трампа яна робіць дэбаты з ім складаным для каго заўгодна. Але я згодная з вами, за Камалай Харрыс, як за амерыканкай стаіць вось уся гэтая традыцыя удзелу ў дэбатах, правядзення дэбатаў. Там на самой справе дзеці выхоўваюцца так, каб аргументаваць свае, значыць, довады. У іх задача ў школе не паўтарыць за сваімі настаўнікамі, а вось сваю думку абгрунтаваць. І гэта ў яе ёсць. Але я ўпэўнена, што Трамп думаў, што ён яе лёгка пераможа. Перамагла, зразумела, Камала Харрыс, і яна вось яшчэ прапанавала дэбаты, і тое, што Трамп адхіліўся ад гэтага, ну, таксама паказала, што Трамп недаацэніў сваю суперніцу. Ну, і зараз вось гавораць гэтыя самыя гендерныя стэрэатыпы, што вось жанчыны такія эмацыйныя, жанчыны крыўдзяцца. Ну, вось мне здаецца, два апошніх тыдня я толькі бачу, як Трамп крыўдзіцца і гаворыць, што вось, значыць, і Пуцін яго пакрыўдзіў, сказаў, што, значыць, расейцы будуць за Камалу Харрыс, і Тэйлор Свіфт яго пакрыўдзіла, ну і наогул усе яго крыўдзяць, вось, беднага Трампа. Бедны, несчастны, да, чуб на бок і крыўджаны. Што там з Тэйлор Свіфт? За што, як вы написали, Трамп ненавидзіць менавіта Тэйлор Свіфт? Ну, што яна ему я написала, а Трамп у сваёй гэтай соцсетцы, як яна там, Truth Social, напісаў капслокам, вялікімі літарамі вось гэтую одну фразу: «Я ненавіджу Тэйлор Свіфт». Ну, а Тэйлор Свіфт зрабіла тое, што ад яе ўжо даўно чакалі. Яна публічна падтрымала кандыдатуру Камалы Харрыс. Ну, як бы гэта было зразумела, што яна гэта зробіць, бо увесь яе імідж, усе тыя погляды, якія Тэйлор Свіфт выказвае, яна ж чалавек года, значыць, чалавек 2023 года, гэта, ну, такі вельмі высокі тытул. І на самой справе яна не тое, што спявачка нумар 1. Я думаю, што яна такая адна з найбольш папулярных лідараў думак. І, канешне, калі яна падтрымала Камалу Харрыс і напісала, чаму яна падтрымлівае, бо Амерыка патрабуе менавіта спакою, а не хаоса, і таму, што Камала Харрыс за інтарэсы жанчын, ЛГБТ і гэтак далей, то, канешне, ну, Трампа гэта разлавала. Між іншым же, калі Тэйлор Свіфт пра гэта напісала, яна яшчэ там была яе фота з коцікам, і там быў такая ілюзія на гэтых бяздзетных кашатніц. Я не памятаю, мы з вами размаўлялі, альбо, можа, са спадаром Паўлам. Вось гэты сенатар Вэнс, які ідзе як кандыдат на віцэ-прэзідэнта, ён жа там гады 3 таму сказаў, што як бы большасць лідараў дэмакратаў гэта бяздзетныя кашатнікі і кашатніцы, што вось у іх няма сям'і, яны адзінокі, іх ніхто не любіць, яны вельмі няшчасныя, вось усе, хто ў іх ёсць, гэта каты. Ну і, значыць, калі вось, значыць, будуць галасаваць за дэмакратычную партыю, то гэтыя лідары яны зробяць і увесь амерыканскі народ таксама такім жа няшчасным. Ну і вось гэта была алюзія Тэйлор Свіфт ад такой бяздзетнай кашатніцы. Ну і так гэта разлавала Трампа. Ну, да, он просто котов не любіць, вот поэтому у яго такое адносіны. Вы звярнулі ўвагу на тое, што Харрыс Трамп абазваў марксісткай. Ну, а што не так?
Не, я разумею, у пэўныя часы у ЗША камуністаў вельмі там добра марксістаў вылаўлівалі, была пагроза, супрацьстаянне. А цяпер што? Ну, марксістка і марксістка. Ну, ён яе... Ці ён проста сапраўдных марксістаў не бачыў, его трэба ў Беларусь свазіць. Гэта па-першае. Ён яе абазваў не толькі марксісткай, ён яе потым уже называў таварыш Харрыс. Ён гаварыў, што вось, значыць, глядзіце, якая крайне левая, значыць, кандыдатка ад дэмакратаў. Ну, я думаю, што вось усе гэтыя эпітэты, яны, канешне, маюць рацыю толькі ў параўнанні з кімсьці іншым. Ну, зразумела, што Трамп значна больш правы, чым Камала Харрыс, але назваць Камалу Харрыс крайне левай, марксісткай, таварышам, ну, гэта, зразумела, робіцца для таго, каб частка выбаршчыкаў спужаліся і адвярнуліся. У Камалы Харрыс досыць такі цэнтрысцкія, між іншым, погляды. Я яшчэ раз гавару, яе можна, канешне, назваць больш левай, чым Трамп, але гэта ўсё. Але, ну, для Трампа гэта як бы інструмент, каб вось, ну, напужаць грамадства і каб частка грамадства ад яе адвярнулася, бо зразумела вось тое, што вось гэты негатыўны імідж марксізму, левых і гэтак далей у Амерыцы існуе. І вось зараз як бы такая перадвыбарчая тэхналогія, ну, зрабіць з Харрыс значна больш левую, чым яна з'яўляецца на самой справе. Хаця, калі сапраўдныя левыя абмяркоўваюць яе кандыдатуру, яны якраз гавораць, што, ну, яна досыць мае такія кансерватыўна-традыцыйныя погляды, ну, напрыклад, на легалізацыю наркотыкаў. Прыпамінаюць ёй, што яна працавала доўгі час пракурорам. Потым гавораць, што ў неё, ну, там не зусім тыя погляды, ну, напрыклад, на працаўнікоў і працаўніц сферы секс-паслуг і гэтак далей. Таму, ну, як бы Трамп кідаецца вось такімі абвінавачваннямі, ён не адказвае за свае словы. Я вось, між іншым, чула учорашнюю вашу размову з выкладчыцай амерыканскага універсітэта Тацянай Кулакевіч, вельмі было цікава, і я згодна, канешне, з ее словамі пра тое, што словы важныя, але галоўнае, што будуць потым рабіць гэты прэзідэнт, каго б там не выберуць. Але калі я слухаю Трампа, я заўсёды думаю, што словы таксама маюць значэнне. Ну, нам з вами, напэўна, гэта не трэба тлумачыць, мы працуем са словамі, для нас словы гэта і ёсць наша галоўная справа. І вось калі Трамп, ну, вось раскідваецца такімі словамі, якія не маюць ніякага суадносення з рэальнасцю, ну, гэта вельмі небяспечна. Вось гэты такі папулізм, ён можа быць вельмі рызыкоўным, і яшчэ раз паўтараю, за гэтымі словамі нічога, акрамя словаў і акрамя жадання выкарыстоўваць гэта так, каб частка выбаршчыкаў спужаліся і не прагаласавалі. Наши гледачы показваюць глыбокае веданне жыцця вот поп-зорак і ўвогуле амерыканскага грамадства, ну, той яго часткі, якая вот кашатнікі там любяць катоў. Я жартую, але тым не менш, Лелека піша: у Свіфт 3 кота, усе названыя у гонар персонажай кіно альбо тэлебачання: Бенджамін Батон, Алівія Бенсон і Мередит Грей. Вот бачыце, якія веды у наших людзей, вот адразу бачна, вот прыкмета левізны, веданне просто вот імёна катоў, Тейлор Свіфт, все конкретно, марксіст. Лелека, не знаю, там ўсё ж таки незразумела по ніку жанчына-мужчына, але не важно. У дадзеным выпадку, як вы кажаце, слово мае значэнне. Выдатныя словы я прапаную вам зараз абмеркаваць. Адно прыйшло ад святара маскоўскага патрыархата, ну, у іх нармальным стылі, папоўскім праваслаўным маскоўскага патрыархата. Ткачоў святар такі, за святар, якого называюць.
цитую: «Мальчики должны уметь спать на земле, наедаться куском хлеба и идти в армию, а женщинам место на кухне». Причем не просто на кухне, калі дадать словы российского министра аховы здоровья Приморского края Евгения Шестопалова, які упэўнены, что сильная занятость не апраўданне для жанчыны, калі яна кажа, что ну вот у мяне там мало дзяцей, я там не заводжу дзяцей, бо шмат працы. Ён кажа, у перарывах паміж працай павінны заводзіць дзяцей і выхоўваць іх. Ну нормальное, вот что не так? Ну вось, між іншым, калі хтосьці, у каго ўлада штосьці гаворыць, а потым людзі на сваіх узроўнях вось такія лаяльныя і без крытычнага мыслення гэта ўсё паўтараюць. І гэта становіцца, ну, як быццам вось такім правілам, як трэба сябе паводзіць. Я б звярнула бы ўвагу не толькі на тое, што гэта, ну, гучыць мракабесна, што гэта нейкае цемрашальства, і што ніякага гуманізма тут няма, што тут вось, ну, як быццам мы там, не ведаю, у нейкім, нават не сярэднявеччы, а можа там яшчэ і раней. Але глядзіце, якія тут адносіны менавіта да тыя ж самых хлопчыкаў і дзяўчынак, як да будучага рэсурсу краіны. Што вось, значыць, не тое, как, значыць, вось дзеці развівалі там нейкія здольнасці, таланты, пражывалі там шчаслівае жыццё і гэтак далей. А што вось, значыць, хлопчыкі павінны, значыць, быць вось гэтымі ваярамі, а дзяўчынкі, калі вырастуць, вось павінны нараджаць і выхоўваць дзяцей, ну, гэтых самых будучых ваяроў. Ну, вось адносіны да дзяцей, нават не да дарослых людзей, а да дзяцей, як да рэсурса, якім дзяржава будзе распараджацца вось так, як, значыць, гэтай дзяржаве будзе зручна. Ну і тады зразумела, што такая дзяржава пойдзе і па шляху вайны, і там яшчэ што-небудзь зробіць, бо яна адносіцца да сваіх людзей як вось да рэсурса. І трэба гэта кожны раз гаварыць, бо яны як бы хаваюцца за гэтымі прыгожымі словамі пра традыцыйныя сямейныя каштоўнасці, пра як добра, калі вось там у сям'і там ёсць маці і бацька, і ў іх шмат дзяцей, і яны ўсе любяць адзін аднаго, і гэта можа гучаць, ну як бы да, так і павінна быць, але для чаго гэта ўсё робіцца? Вось у гэтых словах, якія вы прачыталі, гэта так вельмі выразна. Для таго, каб вы нам служылі згодна са сваім гэтым сацыяльным полам. Вось хлопцы на вайну, дзяўчаты нараджаць новых салдат. Ну вось і ўсё. Ну, калі мы кажам пра традыцыйныя каштоўнасці, да якіх яны там імкнуцца, скрэпамі адзін аднаго зачапілі і пруцца ў традыцыйныя каштоўнасці. Дамастрой. Ну, все нормально, вяртанне да лепшых традыцый якога там 18-го стагоддзя. Мне здаецца, раней, 17-го, можа 17-16, ну, карацей кажучы, да каранёў, да лапцей. Ну, вось тое, што мы гаворым, што яны вядуць нас у мінулае. Яны не ведаюць, як жыць у сучасным, не тое, што жыць у будучым. Яны баяцца гэтага сучаснага і будучага. І ўсё, што яны могуць, гэта вось, ну, я маю на увазе Лукашенка, Пуціна, іх, значыць, вось гэты апарат. Яны вядуць нас у мінулае. І ў гэтым сэнсе, між іншым, Трамп таксама, я думаю, кандыдат пра мінулае больш. А вось менавіта Камала Харрыс, гэта такая, яна прадстаўніца новага пакалення лідараў, і яна можа паказаць, якой цікавай, якой, ну, такой значна больш якаснай можа быць Амерыка. Вось я хочу сказаць, што калі, напрыклад, калі перайграе Трамп, такое можа быць, я не думаю, што штосьці здарыцца з Амерыкай. Там же не абсалютная ўлада, там ёсць гэтая сістэма здзержак супрацьваг, там на самой справе, ну, шмат што вырашае Кангрэс, Сенат і гэтак далей. Але калі пераможа Камала Харрыс, ну так, Амерыка можа быць значна больш якаснай, і гэта будзе новая такая ролевая мадэль не толькі для жанчын, гэта таксама вельмі важна, але я думаю, што для ўсіх.
Ну, як сказаў класік беларускіх выбараў А.Г. Лукашенко, прайшоў час 70гадовых кіраўнікоў. Так что туды Трамп... Да, кстати, Рыгорыч, ты как-то вот прытрымлівайся сваіх усё ж таки пажаданняў. Але пра вот гэтыя традыцыйныя каштоўнасці, дамастрой і ўсё астатняе, што уводзяцца там гэты рускім мірам у нейкую такую ідэал, святы грааль у іх там дамастрой. І вот оказывается багатая і беларуская земля, не вельмі багатая насамрэч, але з мікробы пэўныя і гэты арганізм заразілі рускамірскія, як Бондарова, якая вось усё бегае, усё і там не падабаецца, то стрыжка кароткая, і гэта там прыкмета таго, што невызначанасць полу. Слухайте, я вось подумаў, а ў яе ж там нібыта ж даўгія валасы. Так калі яна прыхільніца рускага міра, вот этих традыцыйных каштоўнасцей, вот этого вот шляха туды да расійскіх хлапцей і дамастроя, то хустачка, что там, на кухню, и тихонечко молчим, а не бегаем и что-то там доказываем и карыстаемся здобытками демократии и свобода слова, что я маю право нечто сказать. Тихонечко молчим, в очи ў подлогу. Ну, з пункту гледжання логікі так павінна быць, але ж гэтыя усе тыя, хто належаць да аўтарытарнай улады, яны ж як бы лічаць як, што ёсць правілы для народа, а ёсць правілы для іх. І вось яны як бы не павінны жыць згодна з гэтымі правіламі. Так, я з вами згодная, калі вы апісваеце Бондарову і калі вы гаворыце пра таго ж самага Лукашэнку, пра 70гадовых, значит, лідараў. Ну, мы ж не раз гаварылі, ён не як бы узор традыцыйных каштоўнасцей, але ён не саромецца пра гэта гаварыць, бо ёсць правілы для яго, ён жыве згодна сваім правілам, а ёсць правілы як бы для нас усіх, бо мы ресурс для гэтай дзяржавы. Але ў гэтай сітуацыі з Бондаровай, которая ў чарговы раз знайшла да чаго дачапіцца, але праўда агент Бондаров как-то вот Бондарова проваліўся. Наехала, думала шведская кампанія, а оказалась расійская. Але у самой гэтай сітуацыі што не так? Дзе агент Бондарова наступила на нейкую там не тую штучку? Я думаю, перш за ўсё, вось яна сказала прыклад на тое, што вось мы гаварылі пра гэтага святара расійскага і вось пра гэтага як бы чыноўніка расійскага. Значыць, там быў такі билборд, значыць, да, так, расійскага бренда адзення. Ну, гэты расійскі бренд, безумоўна, мае лацінскую назву, што, напэўна, увяло Бондарова ўзман. І там была маладая мадэль, такая, ну, вельмі жаноцкага выгляду, але адзінае, што яе было і за што прычапілася да чаго Бондарова, гэта кароткая стрыжка. І якая, значыць, была лагічная цыпочка у Бондаровай, што калі ў яе кароткая стрыжка, то гэта незразумела, хто гэта, дзяўчына ці хлопец, а калі гэта на билбордзе ў цэнтры Мінску, ну, значыць, гэта вось прапагандуюцца мадэлі гендернай невызначанасці, і што вось дзеці і падлеткі, калі на гэта будуць глядзець, яны таксама будуць задумацца, а можа я там не хлопчык, а можа я не дзяўчынка. А да чаго гэта прывядзе? А гэта прывядзе, што вось калі хлопчык зараз думае, а раптам я не хлопчык, то тады ён не захоча пайсці ў войска, а будзе укланістам. І вось гэта тое ж самае, што дзеці, яны для таго, каб яны служылі дзяржаве. Не для таго, каб яны пражылі сваё, вось гэта адзінае і, ну, максімальна шчаслівае жыццё. А каб яны былі рэсурсам, вось калі ты біялагічна хлопец, так, канешне, ты павінен заставацца хлопцам, каб ты ішоў у войска, каб ты не стаў укланістам. І вось калі гэта гаворыцца пра дарослых людзей, ну гэта таксама як бы паказвае сутнасць дзяржавы, але гэта не выглядае так, ну, цынічна, калі гаворка ідзе пра дзяцей, і Бондарова, яна ж сябе пазіцыянуе як ахоўніца інтарэсаў дзяцей.
А на самой справе яна абсалютна лаяльная такая дзяржаўніца, якая вось думае, як што ў яе місія сачыць за тым, каб беларусы і беларускі, і не толькі дарослыя, але і малыя, не укланяліся ад таго, што ад іх патрабуе дзяржава. Таму я думаю, што вось Бондарова як бы правалілася не першы раз села ў калошу, але яна патрэбна дзяржаве, бо яна выконвае вось гэтую такую даволі брудную працу і выконвае яе з такім імпэтам, што больш такі, напэўна, адукаваныя людзі не хацелі б гэтага рабіць. Ну да, конечно, тут с этой вопраткой не такого ўзроўню правал, як наехать на саму невестку самого этого вот... На Ганну Сілук, як быццам не тыя песні піша. Я вось так думала, можа там, як бы, што вось параіць ёй, як бы заняцца сваёй адукацыяй. А потым думаю, вось яна ж занялася ўжо адукацыяй, вось пашла, значыць, у гэты педуніверсітэт. Напэўна, там выкладчыкі стонуць, бо, зразумела, з ёй немагчыма працаваць. А калі там направіш яе ў музей, напрыклад, так яна ў музеі штосьці знойдзе. Таму не, лепей хай сядзіць там у MacBook, у сваім там ноутбуке і, значыць, глядзіць, можа, штосьці ў Вікіпедыі прачытае і будзе ў чымсьці больш абазнаная. Вось да тэмы, как бы вот вам одно, нам другое, иногда не по закону, и как там, не ўсё так адназначна. Ситуация с фотаздымкам, які выклаў Пул Першага, здаецца, пра дзе там дзяўчаты нясуць гарбату на нейкую там сустрэчу, и подписали так, что такое адчуванне, что это пачатак фильма для дарослых. Вот. Штосьці ёсць тут. А так. Вот что у вас, я не ведаю, здзівіла, насцярожила? Нормально, как бы ўсё ж таки Лукашенко себе пазіцыянаваў прынамсі пакуль мог, як такі мача. І беларусы радостно там: о, молодец, где-то на баку сабе вон там дзіця пры это самое займеў. Можа, значит, робіць, шо? Вось так, я думаю, што нават не было нейкіх там прычын, а вось толькі разуменне таго, што магу. Так, гэта ж Пул Першага. Глядзіце, гэта не тое, што хтосьці вот дазнаўся там выпадкова, там нейкія расследаванні журналісты зладзілі. Гэта тое, што Пул Першага сам, значыць, выдае ў публічную прастору, і там, значыць, такое кароткае відэо, як больш за 10 афіцантак, дзяўчат, такі пры поўным парадзе, кожная нясе па вось кубачку гарбаты значыць, залю, дзе там праходзіць нейкае паседжанне. Я перш за ўсё бачыла ў гэтым чарговую аб'ектывацыю жанчын, таму што яны былі зняты як бы ззаду, там пазнаць потым гэтых дзяўчат будзе немагчыма, яны там ідуць як функцыя. Вось такі больш, я гавару, больш за 10 чалавек, і кожная нясе вось гэты кубачак гарбаты. Я не ведаю, вось я б не хацела бы быць на месцы тых, хто сядзіць і чакае гэтай гарбаты. Я не разумею, вось для чаго як бы прымушаць іншых людзей служыць вось такім чынам, калі мы гаворым, што ў нас дэмакратычная, сацыяльна арыентаваная, і між іншым як бы прызнаемся шчыра, не вельмі багатая дзяржава. Вот адкуль гэта што, вось нейкія там правілы пяцізоркавых атэлей у Дубаю пераносяцца ў Беларусь у, казалось бы, звычайны працоўны дзень, дзе дзяржслужачыя штосьці вырашаюць. Таму вось мяне даволі часта просяць пракаментаваць, як там, напрыклад, у рэкламных кампаніях камерцыйныя брэнды дазваляюць сябе вось гэтую аб'ектывацыю. Але я разумею, што там, можа, ім, складанне ў них няма такіх ведаў, але калі я бачу, што вось менавіта, як бы, галоўны такі тэлеграм-канал афіцыйны вось выкладвае такую аб'ектывацыю і як бы думае, што гэта у плюс пойдзе,
тады я разумею яшчэ раз сапраўднае стаўленне не толькі да жанчын у Беларусі, а вось да гэтай пропасці паміж тымі, хто зараз пры ўладзе і народам. Ну сапраўды, калі Канстытуцыя не пад жанчыну, калі там это прапагандысты, ну а что такое, ну хлопну яе по задніцы, а яна пішчыць, а что там такого было страшного, то и как бы, ну и тут, ну что нормально, ну нясуць гарбату, здавалася, вот логіка такая. Ну, значна далекі яны ад народа. Калі яны так думаюць, на самой справе гэта зусім не сучасна, гэта, ну, напэўна, і не трэба як бы прызнавацца, што вось ты так думаеш. Ну, гэта яшчэ раз, гэта пра тое, што яны цягнуць Беларусь у мінулае. І ў тое мінулае, з якога мы ўжо даўно выйшлі, і яны паказваюць, што яны не могуць жыць у сучасным свеце. Ну і ўжо прайшліся па ўсіх, давайте закранем яшчэ на завяршэнне праграмы одну тэму. Спадарыня Ірына, вот я подозраю, что организаторы будут бояться запрашаць вас на розныя канферэнцыі, мерапрыемства і ўсё астатняе, бо дзе б вы не з'явіліся, вы знойдзеце абавязкова, что вот там вот з гендернай, як вы кажаце, лінзы праз яе паглядаеце і знойдзеце да чаго дачапіцца. Што было не так на канферэнцыі, якая праходзіла на гэтым тыдні ў Варшаве, прычым была прысвечаная тэме нацыянальнага адражэння? Ну, давайте пачнем з таго, што на канферэнцыі было шмат менавіта вельмі добрага, вельмі цікавага, вельмі карыснага, але тое, што я гляджу на любыя падзеі праз гэтую гендерную лінзу, ну гэта моя прафесія, гэта моя місія, і гэта тое, што я павінна рабіць, каб, ну я не ведаю, даваць нейкія рэкамендацыі, падказваць, как можна зрабіць лепей. Ну, глядзіце, я, можа, скажу яшчэ раз, што, напэўна, не добра з пункту гледжання вось менавіта гендернай роўнасці рабіць мерапрыемствы ў суботу-нядзелю. Гэта заўсёды дасць нам тое, што на ім будзе значна больш мужчын, чым жанчын. Бо калі мы так робім, мы думаем так, што вось з панядзелка па пятніцу людзі занятыя, но ў суботу-нядзелю яны з большасці на працу не ходзяць, і вось тады яны могуць прыйсці на канферэнцыю. Але мы тады не ўлічваем перш за ўсё маладых жанчын, у якіх ёсць яшчэ не вельмі дарослыя дзеці. Бо у панядзелак-пятніцу гэтыя дзеці ў дзіцячым садку, у школе, на нейкіх гуртках і гэтак далей. А ў суботу і ў нядзелю яны дома. І калі, напрыклад, вось гэтага не ўлічваць, то мы заўсёды будзем павінны мець на ўвазе, што тады да нас прыйдзе менш жанчын, чым магло бы прыйсці. Вось памятаеце, там на адной з панелей не было гендернай роўнасці ў складзе панелістаў. Пра гэта адразу ў зале заўважылі, між іншым не я, а іншыя людзі. І тады арганізатары сталі гаварыць, што мы запрашалі жанчын, але яны не змаглі. Але так, калі ты робіш мерапрыемства ў суботу-нядзелю, вялікая верагоднасць, што менавіта маладыя жанчыны не змогуць. Гэта трэба ўлічваць. І вось я таксама сябе там злавіла, можа, недзе на сярэдзіне канферэнцыі, што я нашмат болей размаўляю у перапынках з мужчынамі, чым жанчынамі. І я гляджу так на самой справе. Напэўна, на 3 альбо на 4 мужчын прыходзіцца адна жанчына сярод удзельнікаў. Таму вось я бы параіла ўсім, хто будзе рабіць нейкія канферэнцыі, мець на ўвазе, што субота-нядзеля гэта як бы не вельмі добра. Ну, з аднаго боку, да, трэба ўлічваць, конечно, гэты факт суботы-нядзелі, хаця як потым справіцца з фактам, а людзі працуюць і не ва ўсіх праца гэта прысутнічаць на канферэнцыях, а зусім іншае з аднаго боку. З другого боку, да, нават на той панелі, якую я мадыраваў, было 3 мужчын, одна дзяўчына, Кацярына Ваданосава. Але я таксама, мы заўсёды з вами спрачаліся на гэтую тэму. Мой падыход такі, што нельга ісці там как бы на паваду у жаданні прытрымлівацца гендернай роўнасці на шкоду кампетэнцыям. Калі вот по гэтай тэме ты ведаеш, што кампетэнцыі
вот у гэтых людзей, то для мяне не важно гендер, для мяне важны кампетэнцыі. І я заўсёды вам адказвала, вы ведаеце што мы на кампетэнцыі глядзім праз розныя прыкметы, у тым ліку праз гендерную. І калі мы лічым, напрыклад, што жанчын дрэнныя начальнікі, то мы будзем бачыць жанчын начальнікаў і гаварыць, не, вось гэтым яна дрэнны начальнік, у яе вось гэта не атрымалася, альбо там і вось гэта у яе не атрымалася. І якіх тады мы завем начальнікаў? Тады мы завем начальнікаў мужчын. Але я яшчэ скажу вось пра гэтыя самыя канферэнцыі. Ну, калі мы робім у суботу-нядзелю, тады павінен быць дзіцячы пакой на канферэнцыі, і нам трэба будзе да гэтага ставіцца як да чагосьці, ну, абсалютна такога натуральнага і нармальнага, бо ну, на самой справе дзеці ёсць і за імі патрэбен дагляд. А па-другое, я бы сказала, што ўсё ж такі ну, зараз шмат хто работае па гнуткім графіку. Перш за ўсё мы працуем ну, як бы за ноутбукамі, і я думаю, што зараз ну, лепей, прасцей рабіць канферэнцыі у тым ліку у традыцыйна працоўныя дні. Усё ж такі мы не ў індустрыяльным грамадстве, калі там усе хадзілі на працу, працавалі толькі на заводах альбо ў офісах от і до. Усё ж такі зараз больш гнуткі графік, і тут можна ісці, вось улічваючы менавіта патрэбы розных людзей. Ну, яшчэ раз пра кампетэнтнасць і кампетэнтнасць менавіта панелістаў. Вось я думаю, што на кожнай канферэнцыі вельмі цікава пачуць розныя меркаванні. Вось, мне здаецца, што гэта галоўная задача любой канферэнцыі, пачуць вось максімальна шырокі спектр гэтых меркаванняў. Да, безумоўна, але гэта не азначае пачуць высокакампетэнцыйнае меркаванне і аматарскае. Калі гэта размова пра канферэнцыю, а не проста абмен думкамі. А з гэтым я, безумоўна, згодная. Но я яшчэ раз пра тое, каб мы глядзелі на кампетэнцыі і разумелі, што мы глядзім на іх пра свае стэрэатыпы. Вось памятаеце, я прыводзіла такі класічны прыклад. Студэнтам далі тэкст з навуковай стаццю, з навуковым артыкулам. Для адной групы студэнтаў гэты артыкул быў падпісаны Джейн Сміт, а для другой паловы групы гэты артыкул быў падпісаны Джон Сміт. Гэта быў адзіны і той жа артыкул. Но тая частка, якая думала, што яго напісаў мужчына, ну, потым спыталі меркаванне гэтых студэнтаў, яны сказалі, які добры артыкул, які ён цікавы, якія тут прарыўныя думкі, як добра ўсё, значыць, выкладзена, мы там усё зразумелі, вельмі цікава. А тая група, якая думала, што напісала жанчына, ну, сказалі, ну, такі артыкул, да, такі, ну, як быццам і цікава, як быццам бы і правільна, а вось можна было вось тут яшчэ, альбо вось тут, але гэта быў адзін і той жа артыкул. Таму вось калі мы гаворым, што я супраць, ну, напрыклад, гендерных квот, альбо там яшчэ чагосьці, бо для мяне галоўная кампетэнтнасць, трэба задаць сабе пытанне, а я дакладна магу ацэніць, вызначыць гэтую кампетэнтнасць, не звязана ли яна для мяне, напрыклад, ну, вось з пэўным гендерам. Добра, на жаль, трэба нам завяршаць, таму давайте на завяршэнне ўсё ж таки вот я ведаю, што там агучваліся розныя тэзісы. Чым вам не спадабаўся тэзіс, што і жанчыны павінны служыць у войску, альбо пра узаконьванне прастытуцыі? Ну, гэта два зусім розныя тэзісы. Ну, конечно, розныя. Наконт першага я вам скажу дакладна, у мяне няма тут негатыўнага як бы стаўлення да гэтага. Я думаю, што гэта складаная праблема і пры пэўных умовах. Ну, канешне, жанчыны будуць служыць у войску, але ў войску сучасным, дакладна не такім, якім зараз з'яўляецца беларускае войска. Ну, а што датычыць прастытуцыі, я ўжо не адзін раз і тут пра гэтае гаварыла.
гаварыла, так ёсць розныя досвед. Некаторыя еўрапейскія краіны легалізавалі, некаторыя наадварот змагаюцца з гэтым і крыміналізуюць якраз не тых, хто гэтыя паслугі аказвае, а менавіта тых, хто імі карыстаецца, і тых, хто арганізоўвае ўсю індустрыю. Але я, напэўна, буду згодная з вами. Я думаю, што вы таксама так думаеце, што зараз вось тая сітуацыя з крыміналізацыяй прастытуцыі, якая зараз у Беларусі, канешне, павінна быць зменена і павінны быць дэкрыміналізаваны тыя на 95% жанчыны, якія гэтыя паслугі вымушаны аказваць. Бо зараз яны інструмент для міліцыянтаў, праз менавіта гэтых жанчын шмат вельмі бруднага ажыццяўляецца, і гэтую праблему, канешне, трэба вырашаць. Да, безумоўна. І прыклад Сергея Ціхановскага з падставай ад жанчыны з такім вот бэкграундам добры прыклад. Ну і я думаю, што на жаль, трэба нам завяршаць нашу размову. Каментар просто прачытаю з нагоды вот гэтых вось дзяўчат з гарбатай у лукашэнкаўскім палацы. Калі выбар ці ў райцэнтр за мужам алкаголікам ці ў эскорт, то многія вагаюцца, піша Гаррі Дэвідсон. Ну, бачыце, сапраўды, таму і прастытуцыяй пачынаюць займацца некаторыя дзяўчаты, а можа і не толькі дзяўчаты, з-за таго, што калі выбор альбо якая галеча, неважна дзе, у райцэнтры ці ў сталіцы, альбо магчымасць хоць так зарабіць нармальныя грошы, безумоўна, так многія вагаюцца, цытую вось нашага каментатара. Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Такім чынам, сачыце за нашим эфірам. Дарэчы, магчыма, спадарыня Ірына верне свой канал. Магчыма, яна яшчэ вагаецца, але тым не менш, давайте, можа быць, калі у вас ёсць таксама зацікаўленасць, каб вот такія думкі яе на гэтую на падзеі глядзець праз гендерную лінзу з дапамогай Ірыны Сідорскай, і вы, каб яна вот часцей з'яўлялася і быў у яе свой канал, стаўце плюсікі ў каментарах. Будзем бачыць, наколькі гэтая тэма цікавая у такім шырокім сэнсе, каб як мага больш яе было. У любым выпадку подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё, расшэрвайце, ставьте падабайкі, націскайце на званочак. Жыве Беларусь!